Чуеце? Што гэта за цікавыя гукі даносяцца з зарасцяў? Давайце асцярожна зазірнем туды. У лугавой траўцы схавалася сямейка курапатачак. Але трэба быць вельмі ціхімі і асцярожнымі, каб не напалохаць маленькіх птушанят і іх бацькоў. Маці курапатачка мае шэрае апярэнне са светлымі і бурымі плямамі на крыльцах. Цёмна-карычневы пушок на жываце вельмі добра саграе яйкі і маленькіх птушанят, пакрытых жаўтаватым пухам з малюнкам з чорных плямак і палосак. А вось і іх бацька паляцеў на пошукі зерня. Пад летнім сонейкам вельмі добра бачны руды хвост і жаўтавата-шэрыя ногі ды дзюбка. Далёка ён не адлятае, пільнуе. Увогуле шэрыя курапаткі больш ходзяць лапкамі па траўцы. І падчас небяспекі уся зграйка хаваецца, шчыльна прыціскаючыся да зямлі. У гэтым нам, шэрым курапаткам, вельмі моцна дапамагае афарбоўка. Ой, небяспека, хавайцеся! Ну што там? Драпежніка няма? Ён зляцеў? Мы вельмі ўдзячныя табе за дапамогу. У якасці падзякі я правяду цябе па самых цікавых кутках нашай краіны і нават пазнаёмлю з іх жыхарамі. Я не люблю лётаць, таму запрашаю цябе ў пешае падарожжа па нашай Беларусі.